голад, масавая гістэрыка ці невядомы вірус. Пасля шэрагу дзіўных падзей, якія доўжыліся ўсяго некалькі дзён, урадавыя чыноўнікі і медыцынскія работнікі з усіх сіл спрабуюць лячыць жыхароў невялікага гораду ў паўночнай частцы штата Нью-Йорк. З-за іх патрабавання назва горада не змяшчаецца ва ўсіх публікацыях. Эпідэмія пачалася павольна. У акаунтах сацыяльных сетак пераважнай часткі жыхароў горада пачалі з'яўляцца нейкія дзіўныя паведамленні. Некаторыя былі прадстаўлены як мілыя. Маё маленькае дзіцё было такое галоднае, што залезла ў кладоўку і з'ела палову сваёй новай скрынкі каш, напісала адна маладая маці. Іншыя былі прадстаўлены як камедыйныя. Калі я з'ем яшчэ адзін гамбургер, я скончу як той фіялетавы нахабнік з Віллі Вонкі. Нарэшце ў той першы дзень некаторыя людзі пісалі з заклапочанасцю.